Сёстры з мёртвых паўстанкі запрашаюць на маёвае набажэнства. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Слухай нас, Отче з неба Божа, смилуйся над нами, Сыне Откупитель свету Божа, смилуйся над нами, Духу Святый Божа, смилуйся над нами, Святая Тройца, Единый Божа, смилуйся над нами. Святая Мария, за нас молись, Святая Богородица, за нас молись, Святая Панна над панами, за нас молись, Мати Христова, за нас молись, Мати Костела, за нас молися, Мати ласки Божей, за нас молися, Мати милосердности, за нас молися, Мати пречистая, за нас молися, Мати беззаконная, за нас молися, Мати непорушная, за нас молися, Мати невинная, за нас молися, Мати наимилейшая, за нас молися, Мати наицудовнейшая, за нас молися, Мати доброй роды, за нас молися, Мати Створителя, за нас молися, Мати Збавителя, за нас молися, Панна наимудрейшая, за нас молися, Панна хвалы годная, за нас молися, Панна прославленная, за нас молися, Панна могутная, за нас молися, Панна ласковая, за нас молися, Панна верная, за нас молися, люстра справедливости, за нас молися, столица мудрости, за нас молися, причина нашей радости, за нас молись, святыня духовная, за нас молися, святыня хвалебная, за нас молися, святыня славная побожности, за нас молися, ружа мистичная, за нас
Утешальница засмученных, за нас молися. Успомога християнам, за нас молись. Королеву анgelов, за нас молися. Королева патриархов, за нас молися. Королеву пророков, за нас молися. Королева апостолов, за нас молися. Королева мучеников, за нас молися. Королева веровызнавцев, за нас молися. Королева понов, за нас молися. Королева всех святых, за нас молися. Королева без греху першородного зачатая, за нас молися. Королева в небо взятая, за нас молися. Королева ружанца святого, за нас молися. Королева семьев, за нас молися. Королева супокою, за нас молися. Королева Беларуси, за нас молися. Королева свету, за нас молися. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, вислухай нас, Пане, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, змилуйся над нами. Молися за нас, Świętая Bogorodica. Как стались мы годными обещанию Христовых. Molim się. Prosim Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i prosławne zastupnictwa Najświętejszej zawsiody Panny Maryi. Maj łasku wyzwolić nas od ciepiereszniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Коли мы говорим об любови, між болю вспоминаем гимн, яким святий апостол Павел уславил любовь у 13 разделе первого послания до Коринфянам. Коли я говорю мовами человечими ангельскими, а любови не маю, так я ничто. Французский письменник Андрей Фрасар сказал про это по-іншому. Не хопить и вечности, как выказать тебе любовь. Сапраўды, Бог дае нам вечность, каб у ёй мы узносілі свой спеў любові да таго, хто нас стварыў, паклікаў да жыцця, да таго, хто нас адкупіў сваёй найдаражэйшай крывёю і выбавіў ад смерці вечнай, да таго, хто з'яўляецца увасабленнем любові, што яднае Айца з Сынам і ўсё чалавецтва з Богам у Тройцы адзіным. Але гэтая вечнасць для нас ужо распачалася. То, што мы будзем рабіць пасля смерці, павінны пачаць ужо цяпер, потым будзе толькі працяг. Чаму мы не навучымся на зямлі, таму ў вечнасці вучыцца ўжо будзе запозна. Такім чынам мы цяпер знаходзімся ў школе любові,
і павінны быць вельмі здольнымі вучнямі, каб у поўнай ступені авалодаць уменнем любіць, ці прынамсі распачаць гэтую вучобу. Словамі святого Августына «Любі і любоў сама цябе навучыць, што трэба рабіць» можна заўсёды кіравацца ў жыцці. Усё ператвараць у любоў актам вольнай волі. Святы Павел кажа: «Ці ясце, ці п'яце, ці іншае, што робіце, усё рабіце на хвалу Божую». Рабіце ўсё на хвалу Божую, значыць, рабіце ўсё з любові да Бога, бо ў ім жывём і рухаемся і існуем. Сімона Вейл сказала: «Моя справа думаць пра Бога, Божая справа думаць пра мяне». Думаць пра Бога не так ужо і складана. Але спачатку супраціўляецца наша натура, якая цягне да зямлі, да паралізуючай ляноты. Супраціўляецца злы дух, які прагне нас зацікавіць любымі іншымі справамі, каб толькі не пакінуць часу для разважання аб Богу. Тысячы дробязяў з раніцы да вечара шчыльна запаўняюць наш час і не дазваляюць засяродзіцца, зазірнуць у тое патаемнае месца, дзе нас чакае Бог. Аднак, калі мы знойдзем адвагу для пераадольвання гэтай паралізуючай інерцыі і супакоім свой розум і сэрца, тады адкрыем іншы, прыгажэйшы свет, якім кіруе Божае права. Тады мы прызнаем слушнасць слоў святого Григорія Назіянскага. Толькі здзіўленне і захапленне дазваляюць чалавеку зразумець штосьці пра Бога. Пра Бога нельга думаць інакш, як толькі са здзіўленнем і захапленнем. Гэта значыць, што нашым сэрцам ужо авалодала любоў, тая адзіная цнота, якая можа нас падрыхтаваць да сузірання Бога ў небе. Божа, хоць сябе не разумею, ды найбольш любіць умею. За ўсё, што створана Табою, Тваёй бязмежнай дабрынёю. Твоей обороне отдаемся. Świętая Bogorodzica, u naszych potrzebach nie pogardzaj maleniem naszym, jak wszelakej złej przygody, wybawiaj nas zawsiody. Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, opiekunka nasza, sucieszalnica nasza, Ty zastupnica nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synu swojemu nas daruczaj, Synu swojemu nas oddawaj.